Якая прыгожая назва ў нашай краіне. Беларусь, а яшчэ мы зовем яе радзіма, а яшчэ бацькаўшчына. Радзіма, бо тут мы нарадзіліся, бо яна нам самая родная з усіх краін на цэлым свеце. Бацькаўшчына, бо яна дасталася нам ад бацькоў нашых, а ім ад іхніх бацькоў, нашых дзядоў, а далей ад прадзедаў, ад прапрадзедаў, і так аж да самых далёкіх продкаў. Над шырокімі палямі, над векавечнымі пушчамі, над зялёнымі лугамі, над блакітнымі стужкамі рэк і рачулак, над люстрамі незлічаных азёр лунаюць у высокім небе белакрылыя буслы. Таму паэт назваў краіну нашу зямлёю пад белымі крыламі. А колькі багаццяў схавана ў зямлі гэтай. Калійныя солі здабываюць беларускія шахцёры пад Салігорскам, нафтавікі з падземных глыбіняў пампуюць нафту на Гомельшчыне. Вучоныя-героі кажуць, што ёсць у нетрах Беларусі і золата, і нават алмазы. Трэба толькі як след пашукаць. Жыта ў полі, яблыкі ў садах, свойская жывёла на падворках, звяры ў лясах, рыба ў водах. Ты хіба пералічыш усё, але самы вялікі скарб Беларусі – гэта людзі, беларусы. Усе мы грамадзяне незалежнай Рэспублікі Беларусь, так завецца наша дзяржава. Усе мы павінны памнажаць сваёй працай яе багацце, бараніць ад нягод і напасцяў, як баранілі яе нашы продкі.